Не буду казать про надзвычайную працаздольнасць Лявона Вольскага, які можа сістэматычна, гэта можна сказаць амаль што на замову для нашага радыё выдаваць прынагодныя куплеты. Это абсалютна вот такая вот прынагодная творчасць, гэта ёсць найвышэйшы паказнік прафесіяналізму ў творцы. Спевака філёзафа і ў ролі скамароха. Я вот што скажу. Гадоў 10 назад я ішоў у сваім двары, нават на раёне ўсход. І сидзела маладая кампанія, ім было гадоў 16-17. Я прыслухаўся, а што яны пяюць? А спявалі яны «Падымі мяне панад зямлёю, падымі мяне паветраны шар». Гэта абсалютна не былі ніякія беларускія нацыяналісты, ніякія студэнты-філолагі. Гэта былі звычайныя ребята з нашага двара. І, калі я пытаю, каго вы, у моладзі пытаю, каго вы ведаеце з сучасных беларускіх творцаў, Лявона Вольскага ведаюць. Про 40-50 годов, когда они будут уже сталыми мужиками и женщинами, их молодость вспомнится в тым лику, афарбованная вот ягодным голосом, для вон деля этого варто было жить.